доброславенного владарства, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заўсёды на веки веков. У миры Господу помолимся. За мир с вышини избавления душ наших Господу помолимся. За мир во всем свете трывалы святых Божьих церкваў, уз'яднання ўсіх Господу помолимся. За святый храм гэты и за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божьим уваходзіць у яго, Господу помолимся. За набожных християн Господу помолимся. За великого Господара нашего, найсвятейшего усесветного патриарха Варфоломея, за супольность нашу, за шановных просвитеров Христе диаконства, за увесь клир и народ Господу помолимся. За город гэты, за Литву и нашу Беларусь, за все города и краины, за тых, кто с верою живут у их, Господу помолимся. За сприяльное надворье, за богатый урожай земных плодов, за часы мирные, Господу помолимся. За тых, кто подорожничае по моры, земли и по ветры, кто хворее, покутує, кто у зневоленні, за збавление их, Господу помолимся. Каб позбавиться нам от усякого гора, покут, недоли и нестачи, Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Усе святую, беззаганную, найдобрословеннейшую володарку нашу, Богородицу, вечно Деву Марию, с усими святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, Твоя улада, недосяжная, слава неспостижная, милость невымерная, человеколюбство невымовное. Ту ладару по милосердности Твоей споглянь на нас и на святый храм гэты, и створи з нами, и тыми, кто разом с нами молится, богатую свою милость и спогаду. Бо належит Тебе всякая слава, пошана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Знову и знову миры Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Усе святую, беззаганную, найдобрословеннейшую володарку нашу, Богородицу, вечно Деву Марию, с усими святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, збав народ свой, доброслови удел свой, полноту церкви своей заховай, святи тых, кто любит красу дома Твоего, прослав же их боскую свою силу, и не покинь нас, яки сподяемся на Тебе. Бо Твоя улада, Твое есть владарство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. Господу, за это все, что я
Знову і знову в мири Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Усе святую, беззаганную, наидобрословеннейшую Володарку нашу, Богородицу, вечно Деву Марию, за усими святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Ты дал нам гэтые супольные и згодные молитвы и пообещал выконать, коли двое ці трое молятся о згоде дзеля імя Твоего. Ты теперь выконай просьбы слуг Твоих, якія на карысць им. У гэтым веку кіруючы нас да спазнання Твоей істины, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добрый, чалавекалюбны Бог, и Табе славу узносим, Айцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды на веки веков. Отдайте подяку Господу, бо Он добрый, бо милосердность Его до веку. Хай скажет дом Израиля, что Он добрый, что милосердность Его до веку. А Ты от Богою Своею упевнись нас у огонному воскресении. Ты, Христе Боже, уснял с мертвых Лазара, зверя нет недали дети, тримаем знаки мирової, и Тебе, мировожду смерти радостно взрекаем, Осанна на вершине благословенный Той, кто приходит в имя Господне. Владару, Господи Боже наш, який заснаваў на нябёсах чыны воінствы анёлу і арханёлу для служэння Твоей славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьте прама. Боже святый, Ты між святых спачуваеш, Тебе тридцятым голосом серафимы опявают и херувимы усхваляют. Тебе все небесные силы поклоняются. Ты привел все з небыту у быттё, Ты створил человека на образ свой и подобество свое, и усими своими дарами его здобил. Тым, хто просить, Ты даешь мудрость и розум, и не зважаешь на грехи, але покаяние призначил на збавление.
Ты нас упокораных и неогодных слух Твоих зраби угодными, и у годину гэту стоять перед славою святого Твоего ахверника и належное поклонение усхваление приносить. Сам ладару прийми от нас грешных в уста утрасяти спев, и наведай нас у добрости Твоей, выбачь нам усякую провину свядомую, что несвядомую, освяти наши души и телы, и дай нам у побожности служить Тебе во все дни життя нашего. Молитвами Святой Богородицы усіх святых, які спрадвеку Тебе догодили. Бо святый Ты, Боже наш, и Тебе славу узносим, а Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Мостный ныне смертный помилуй нас. Святой Боже, ты мостный ныне смертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь за всё на веки веков. Аминь. Святой Боже, ты мостный ныне смертный помилуй нас. Будем уважливыми, миру сим, премудрость. Благим тонче святый, благословенный той, кто приходит в имя Господне. Благословенный той, кто приходит в имя Господне. Отдайте подяку Господу, воин добрый, по милосердности его до веку. Благословенный той, кто приходит в имя Господне. Благословенный той, кто приходит во имя Господне. Премудрость. Да филиппийцам послание святого апостола Павла читание. Будем уважливыми. Браты, радуйтесь завсёды в Господе, и снова кажу радуйтеся. Лагодность ваша, хай буде відома і усім людям. Господь близько, не турбуйтесь ни об чим, а не выказывайте перед Богом ваши потребы в молитве и просьбе с подякою. И мир Божий, який перевышає усякий розум, хай стираже ваше серце и ваши думки у Христе Иисусе. Урешьте, браты, усё, что правдивое, что сумленное, что справедливое, что чистое, что милое, что годное пошаны, коли есть якая добродетельность, якая похвала, об этом думайте, и чего вы научились, что приняли, что чули и бачили у меня, то и робите, и Бог миру будет с вами. Мир тебе. И духу твоему. Премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Усі конці землі умачені з
Запалі ў сэрцах нашых чалавекалюбны уладару незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрыта разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы духоўнае жыццё праводзілі, таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душаў і целаў нашых, Христе Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім айцом, усесвятым і добрым і жаўторчым Тваім духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Аминь. Мудрость, станьте прямо, выслухаем Святое Евангелие, мир усім. Поводле Яна Святого Евангелия читание. Будем уважливыми. За 6 дзён до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де быў Лазар памёрлы, якога ён уваскрасіў з мёртвых, і прыгатавалі яму вячэру там, і Марфа прыслугоўвала, а Лазар быў адным з тых, што узляжалі з ім. Марыя ж, узяўшы фунт міра, з нарду чыстага, шматкаштоўнага, памазала ногі Ісусавы і выцерла валасамі сваімі ногі яго, і дом напоўніўся духмянасцю міра. Тады кажа адзін з вучняў яго, Іуда Сіманаў Іскарыёт, які меўся выдаць яго: «Чаму гэтае міра не прадалі за 300 дынарыяў і не раздалі убогім?» Сказаў жа ён гэта не таму, што клапаціўся пра убогіх, а таму, што быў злодзеем і, маючы скарбонку, краў тое, што туды клалі. Сказаў тады Ісус: «Пакінь яе, каб на дзень пахавання майго яна захавала гэта, таму што убогіх вы заўсёды маеце з сабою, а мяне не заўсёды маеце». Даведалася ж мноства народу з іудзеяў, што ён там, і папрыходзілі не толькі дзеля Ісуса, але і каб пабачыць Лазара, якога ён уваскрасіў з мёртвых. А першасвятары пастанавілі і Лазара забіць, бо многія з іудзеяў дзеля яго прыходзілі і веравалі ў Ісуса. На другі дзень мноства людзей, якія прыйшлі на свята, пачуўшы, што Ісус ідзе ў Іерусалім, узялі пальмавыя галіны і выйшлі насустрач яму і ўсклікалі: «Асанна, дабраславёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, цар Ізраіляў». Ісус жа, знайшоўшы асляня, сеў на яго, як напісана: «Не бойся, дачка Сіёнава, вось цар твой ідзе, седзячы на маладым асле». Гэтага спачатку не зразумелі вучні яго, а калі праслаўлены быў Ісус, тады яны ўспомнілі, што гэта было пра яго напісана, і гэта зрабілі яму. Народ жа, які быў з ім раней сведчыў, што ён выклікаў Лазара з магілы і ўваскрасіў яго з мёртвых, таму і выйшаў насустрач яму народ, бо чуў, што ён зрабіў гэты цуд. У імя Отца і Сина і Святого Духа. Ось я зараз скажу рэч, якая мяне ўжо даўно хвалюе наконт сённяшняга свята. А менавіта для мяне вербная нядзеля – гэта свята несупадзення чалавека і Бога. Вось глядзіце, ёсць вельмі такі яскравы, зразумелы прыклад. Ёсць свята перамянення Гасподня. І што мы робім у гэты дзень? У гэты дзень у нас, у народным такім вызнанні ябланевы спас. І мы несем у царкву яблыкі. Вось якая сувязь паміж гэтымі падзеямі, паміж перамяненнем Гасподнім і яблыкамі? А ніякай сувязі няма. Просто вось мы людзі, мы так працуем. Мы вкладаем свае сэнсы ў нейкія падзеі, і вось так мы працуем. Я чуў, там слова ёсць. Вось ёсць, да? Вось ёсць, хорошо. Супер, другі прыклад. Вось свята так. Я про тое, што вось і сёння тое самае. То бок мы называем уваход Гасподні ў Іерусалім таксама свята. Але мы у сённяшнім Евангеліі пра гэта не чыталі, але ў іншых месцах там чытаецца, што там няма ніякага свята. Ісус ехаў на асле ў Іерусалім, і ён плакаў. Ён плакаў і гаварыў, што слухай, Іерусалім, я хацеў бы як птушка маці узяць усіх тваіх жыхароў пад свае крылы і спасці вас усіх, збавіць ад усяго злога. Але вы мяне не слухаеце. І таму вось гэта
радуецца, народ штосьці там себе прыдумаў, народ штосьці святкуе, але Ісус, ён едзе і плача, вось у яго зусім іншыя сэнсы. І я пра тое, што і так бывае вельмі часта ў нашым жыцці. Ці, напрыклад, калі ўзяць прыклад таму, што Ісус у шматлікіх месцах у Евангеліі кажа, што не бойцеся, не хвалюйцеся, таму што вось я перамог смерць і ўсё далей будзе вельмі добра. Але прайшло 2000 год, а смерць, яна ўсё ж такі ёсць у нашым жыцці. І так мы можам выдумляць вось сэнсы, што гэта смерць не фізічная, а смерць ужо потым, але смерць яна ёсць. Вось. Кожны дзень яна разам з намі. І нікуды мы ад гэтага адысці не можам. І я пра тое, што пэўна, гэта нармальна. Нармальна, таму што мы людзі, мы абмежаваныя. А Гасподзь, ён бясконцы, ён вечны. І мы людзі, мы ніколі не зможам зразумець Господа на 100%. Наадварот, спадзяюся, што Гасподь нас разумее, але мы яго ніколі не зможам зразумець. І таму вось усю дарогу, усё жыццё мы укладаем свае чалавечыя смыслы ў боскія дзеянні. І гэта нармальна, таму што мы людзі, мы не можам не быць людзьмі, мы не можам не быць сабою. І таму сёння вось за тыдзень за 5 дзён да таго, як вось пачнуць забіваць Хрыста, мы радуемся. А Христос сёння, ён плача. І так вось у вельмі шматлікіх момантах. І таму вось пытанне, а што рабіць, калі мы не можам спазнаць Господа на 100%, калі мы заўсёды будзем выдумляць свае сэнсы, калі мы будзем выдумляць свае традыцыі нават, што рабіць? І мне падаецца, што ёсць толькі адно выйсце. Па-першае, прызнаць праблему. Не праблему, а вось такую існасць, што мы ніколі не спазнаем Господа, што мы людзі, мы такія. І проста з гэтым жыць, гэта нармальна. А па-другое, калі не працуе мова вось пазнання, ёсць іншая мова, мова любві. Вось, калі да нас зараз прыйдзе які-небудзь там японскі самурай і штосьці пачне гаварыць па-японску, у нас ёсць варыянт з яго зразумець, але гэта будзе такое сабе. Ці проста наліць яму саке, абняцца з ім і пачаць адзін аднаго проста па-чалавечы любіць іншай мовай не словаў, а мовай саке. Я пра тое, што і пэўна таксама мы, хрысціяне, мы можам любіць Господа не мовай разумення ўсіх яго словаў і абяцанняў, а мовай нашых справаў, мовай нашай паўсядзённасці, мовай нашай любві да Бога адзін да аднаго. І таму давайце таксама не забывайце пра гэтую мову любві. Таму сёння, нягледзячы на тое, што Христос плача, мы радуемся, і гэта нармальна. Але таксама нармальна нам пазнаваць Бога іншымі мовамі, і галоўнае з іх гэта мова любві. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розума нашага, скажам: Господи, усеўладны, Божа, Отцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Памілуй нас, Боже, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсясветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за прасвітараў дыяканаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Таксама молімся Табе, Господу Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву, і памілуй слуг Тваіх, Ніну, Івана, Уладзіміра, Уладзіслава, Зою, Марыну, Любоў, Марыю, Дар'ю, Алёну, Кацярыну, Лізавету, Сафію і ўсіх прысутных тут людзей, і ўсіх нашых парафіян, ласкаю шчодрасцямі Тваімі, і задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора. І падай ім здароўе і даўгалецце, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй.
Так само молимся за Украину, ее народ, и за усіх, хто праз войну стратил родных здоровья, домы, свой штодзённы хлеб, каб Господь сам оборонил их, сутешил, оцалел, и забяспечил всем необходным для життя, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. За дараванне перамогі народу Украины, за сканчэнне войны, за дараванне свободы беларускаму народу и за покаяние усіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт и беззаконне, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Так само молимся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Тебе вялікай багатай міласці. Господи Боже наш, прими шчырыя молитвы слуг Твоих и змилуйся над нами по воды величи Твоей милосердности. Пошли доброты Твои на нас и на усіх людей Твоих, якія чакаюць ад Тебе багацця Твоего змилования. Каб мы под уладою Твоею заўжды хаваныя Табе славу узносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Ніхто связаний з рясними пожалуйми словом не варт наближаться бездушной володару славы Богослужителя, величной страшно навод для самих небесных сил, для древней моны, невымерностью любовью до людей, ты не ставший іншим, не змянивший, став человеком и нашим першеством, як володар всіх страждений этого служения, проясни бесконечность сферы доручу нам. Ты, Господи Боже наш, володуешь усім на небе, на земле, Тебя носит на Херувимском престоле, Господи, Серафиму, цара Израильского, только Ты, святый, сирот всех спочиваешь, Тебя молю одинако доброго, завсёды готовых выслушать, зерни на меня грешного, негодного слугу Твоего, и очисти мою душу и сердце злого сумления, и допусти меня силу с Твоего Духа, покольки я наделен лаской старства, стать перед святым Твоим ахверником, принести ахверу Твою святую, чистое тело и прочистую кровь. За Тебе прихожу, схилившую голову и молюсь о Тебе. Не дверни обличия Твоего святого от меня, не одуши меня от детей Твоих, але зраби меня грешного, негодного слугу Твоего угодным, как принести Тебе это дары. Бо Ты есть той, кто приносит ахверу, кто примає, кого раздають Христе Боже наш, и Тебе славу узносим разом с беспощадным Твоим Отцом, Святым Доброжотворчим Твоим Духом, теперь завсёды и на веки веков. Аминь. Ми керуємо в образ тамніше виявляючи, животорче тройство терсту пісню співаючи, накладем же зараз всякий життєвий клопот камнан цара усіх прийняття, кого небачно супроводжає ангельська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми херувімо в образ таємниче виявляючи, животорче тройство терсту пісню співаючи, накладем же зараз всякий життєвий клопот камнан цара усіх прийняття, кого небачно супроводжає ангельська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми херувімо в образ таємниче виявляючи, животорче тройство терсту пісню співаючи, накладем же зараз всякий життєвий клопот камнан цара усіх прийняття, якого небачно супроводжає ангельская варта. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пробачьте меня, отцы, браты и сестры. Аминь. Великого Господара нашего, Святейшего Всесвятного Патриарха Варфоломея, нехай вспомнит Господь Бог у владарстве своим завжди, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Усіх митрополитов, архиепископов, епископов, усіх святаров и монахов, нехай вспомнит Господь Бог у владарстве своим завжди, теперь и завсёды на веки веков. Аминь. Вас и усіх христиан, нехай вспомнит Господь Бог у владарстве своим завжди, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь.
Дополним молитву нашу Господу. За ускладенные почестные дары Господу помолимся. За святый храм гэты, за тых, хто з верою пашанай страхам Божым уваходзіць у яго, Господу помолимся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Господу помолимся. Оборони, збаў, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Каб увесь день был досконалым, святым, мирным и безгрешным, у Господа просим. Анёла миру, верного наставника, охотника, души телов наших у Господа просим. Пробачение, отпущение грехов и провин наших у Господа просим. Доброго и корыстного душам нашим и миру для света у Господа просим. Остатний час життя нашего у миры и покаянии провести у Господа просим. Християнского скончения життя нашего безбольного, непосоромленного, мирного и доброго отказу на страшном суде Христовым просим. Усе святую, беззаганную, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу Богородицу Вечно Деву Марию, з усіми святими помянувши самі себе один одного, і усе життя наше Христу Богу отдамо. Господи Боже, усеуладный, один и святый, які приймаєш ахвяру хвали от тих, хто до сього серця клижуть Тебе. Прими молитвы от нас грешных, узнеси их до святого Твоего ахвярника, и дозволь нам приносить Тебе дары и ахвяры духовные за наши грехи и помилки людей. И полечи нас вартами знайти ласку у Тебе, каб гэта наша ахвяра была приємна Тебе, и каб добрый дух ласки Твою спочив на нас и на дарах гэтых, які приносяться и на усіх людях Твоих. Щодростям единородного Сына Твоего, з яким добрословенный Ты, святым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды на веки веков. Мир усім. Узлюбим один одного, каб по однодумности вызнавать. Христос посеред нас. О, хор, Христос посеред нас. Можно прийти на споведь? Можна, але не зараз. Не знаю. Я ось про що. Я про Можно те, он що... будет провоцировать меня, чтобы я... Ні, а можна ви будете трошки тишити, тому що вас чує увесь храм. Ось. Можно он не будет придираться сейчас ко мне? Так. Пожалуйста. Так. Давайте зараз будемо... Двери до мудрости будем уважливыми. Веру в единого Бога, Отца Всемогутнего. Творца неба и земли, и всего бачного и небачного, и у единого Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Дайца народженного перед всеми веками, светло от светла Бога истинного, от Бога истинного, народженного, нестворенного, одиносутного, Зайцом, проз якого все сталося, який для нас, людей, для нашего збавления сышел с небес, и утелеснился от Духа Святого и Девы Марии, стал человеком, и был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похован, и воскрес у третий день, згодно с Писанием, и взошел на небеса, и сядет праворучайца, и знов прийде у славе судить живым и мертвым, и его владарству не будет конца. И у Духа Святого, Господа Животворчего, догадайся сходить, якому разом з Отцом і Сином поклоняємся, кому славим, який говорю про пророков, у одиную святую, совсюдную и апостольскую церкву, вызнаю одно хрещение для отпущения грехов,
чакаю воскресіння мертвих і життя будучого веку. Станемо добро, станемо со страхом, будем уважливыми, как святое приношение у мира принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и супольность Святого Духа будет за всеми вами. Узвысим сердце. Подякуем Господу. Годно и справедливо Тебе певать, Тебе добрословлять, Тебе хвалить, Тебе дяковать, Тебе поклоняться на всяким месте владарства Твоего. Бо Ты Бог невымовно, неспознавальный, небачно, неспостижно, вечно истный, завжди той самый. Ты единородный Твой Сын и Дух Твой Святый. Ты привел нас, небыту убыттё, и упавших Ты снова узнял, и неотступно здійсняв усё, покуль нас на небо не узвёл, а подаровать будущее Твое Царство. За ўсё гэта дзякуем Табе, единородному Твоему Сыну и Духу Твоему Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя добродействия, якія для нас дзейсніліся. Дзякуем Табе и за супольное служение гэтае, якое Ты ад рук наших принять полічыў годным, хотя отачают Тебе множество арханёлаў, безліч анёлаў, херувимы, серафимы, шестикрылыя, шматвокія, лунаючы і крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, устрыкаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. З гэтымі добрашчаснымі сіламі і мы, валадару чалавекалюбчы, устыкаем і прамаўляем. Святы ўсе святы Ты, единородны Твой Сын и Дух Твой Святы. Святы ўсе святы Ты і слава Твоя дзівосная. Ты свет Твой так уздубіў, што Сына Свайго единороднага аддаў, каб кожны, хто веруць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, добраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх проліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведь і ўсё дзеля нас дзейснае, крыж, магілу, у воскресенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзення, другое і слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Тебе пяваем, Тебе доброславляем, Тебе дзякуем, Господи, и молим Тебе, Боже наш. Яшчэ прыносім Тебе гэтае духоўнае бяскроўнае служэнне, просім Тебе і молім і умольваем, пашты Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А той, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Господа Бога і збаўцы нашага Ісуса Христа. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са святым Тваім Духам, дзеля паўноты владарства небеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд, ці на асуджэнне.
Яшчэ прыносім табе гэта духоўнае служэнне за спачылых у веры прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за всякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Богородицу і вечна Деву Марыю. Яшчэ прыносім табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостольскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Господі, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакою лагодна і ціха з усёй набожнасцю і сціпласцю. Сярод першых памяні, Господі, вялікага гаспадара нашага, найсвятейшага усесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых тваіх церквах, у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову тваёй істины. Успомни, Господи, город гэты, у якім мы живем, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з верою жывуць у іх. Успомни, Господи, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі, паветры, хто хварэе, пакутае, хто ў зняволенні і іх збаўлення. Успомни, Господи, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх церквах і тых, хто памятае пра убогіх. І на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае і цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і збаўцы нашага Ісуса Христа з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры Господу памолімся. За прынесеныя свячоныя пачэсныя дары Господу памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Христу Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наше жыццё і надзею валадару чалавекалюбны і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца над нябесных тваіх і страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад табою, не на суд, ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі валадару, з адвагаю без асуджэння, асмеліцца заклікаць цябе нябеснага Бога Айца і прамаўляць. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ввядзі нас у спакусу, але збав нас ад злога. Бо Твоё есть валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Мір усім. Головы наши перед Господом схилим. Дякуем Тебе, небачны цару, што свою невымерную силу ўсё стварыў і ў багаці міласці сваю прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Господи, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоцю і крывёю, але перад Табой велічным Богам. Дык вось валадару прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будь спадарожнікамі па моры, зямлі, у паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраставёны, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў.
Зерни, Господи Иисусе Христе, Боже наш, з вышыні святого житла свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзе асвяціць нас. Ты, які сядзіш зайцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, і зрабі нас вартамі, каб Ты сваю уладную рукою даў нам сваё усячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Боже, ачысці мяне грэшнага і змілуйся надо мною. Увага! Святое святым! Делится, раздаецца яхня Божия, делится, але не раздаляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто прычашаецца, асвячае. Иисус Христос перамагае. Духа Святого. Аминь. Заўжды цяпер заўсёды на векі векоў. Аминь. Веру, Господи, вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Живого, что Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ веру, што гэта ўся чыстае тело Твоё, гэта пачэсная кроў Твоя. Таму малюся Табе, памілуй мяне, прабач мне правіны мае вольныя і міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўся чыстае Твоіх таенстваў, дзеля адпушчання грахоў і дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Твою таемнай, Сыне Божий, сёння ўдзельнічаць не дазволь, бо ворагам Твоим я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомни мяне, Господи, владарстве Твоим. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прычасці святых Твоих таенстваў, Господи, а на ацаленне души і тела. Аминь. Святое почестное тело Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа, дается мне, Александру Святару, на избавление грехов моих и на житие вечное. Аминь. Ось я знову подихожу до Христа, несмертного Цара и Бога нашего. Святая почестная кровь Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа, подается мне, Александру Святару, избавление грехов моих и житие вечное. Аминь. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. С другой стороны, потому что тут неудобно. Не. С этой стороны. Угу. Подыходьте. Александра. Ага. Пожалуйста, Господи, избавься наших Иисус. Ірина. Святих почесних тіл... Ага. Євген пришається. Хто перший? Євген. Святих почесних тіл крові Господа Бога, избавца нашого Ісуса Христа, пришається Євген. Його вже все вічно. Все. Пойдем. Ірина. Святих почесних тіл крові Господа Бога, избавца нашого Ісуса Христа, пришається Ірина. Греховні, його життя вічне. Амінь. Слушайте. Все, проходьте. Тебе ковалочек.
Ям. Все, проходь. Нас то прощает святых почетных тел крови Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Все, проходите. Марина прощает святых почетных тел крови Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Все, проходите. Марина прощает святых почетных тел крови Господа Бога избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Вольга прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Все, проходите. Татьяна прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Наста прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте. Все, проходите. Наста прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Проходите. Олег прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Так, кто еще остался у нас? Денис прощает святых почестных тел и крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Все, проходите. Хто еще застался покинутый? Так, Святослава прощает святых тела крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. А вы ведаете, что те, хто не причащаються, яны попадут в ад? Причащаться на наступной службе, что я скажу. Но я не про зараз, я про ўвогуле кажу, что все ж таки хрысціянства гэта рэлігія, дзе важна, каб выконваліся два правілы. Першае правіла гэта сапраўдныя справы любві і міласэрнасці, які мы робім кожны дзень дзеля тых, хто вакол нас. А другая таксама важная справа гэта вось удзельнічаць у літургіі, не проста стаяць, а таксама прычащацца. Таму, калі ласка. Ну, удзельнічаць, я ж кажу. Вось, правильно, да. Ну і про тое, што хто сёння не прычасціўся, калі ласка, падыходзьце ў наступны дзень. Вось. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Jeszcze niekілька разів. Аллилуйя. Збав, Боже, людей Твоих и доброслови спадщину Твою. Доброславяны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Станьте роўна, прыняўшы боскія святыя усячыста, несмяротнае, нябеснае, жыватворчае, страшнае Христове таемствы, належна падзякуем Господу. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Твоёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Христу Богу аддамо.
Дякуем Тебе, чоловіколюбний владару, добродію душі тілу наших, що Ти сьогодні зробив нас вартими бути удільниками Твоїх небесних і несміротних таємств. Випростай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Твоїм, заховай наше життя, керуй нашими кроками, по молитвах і заступництві усяславної Богородиці Вічна Діви Марії і усіх святих. Бо Ти освячення наше, Тобі славу узносим, Отцу і Сину і Святому Духу, тепер і завсюди на віки веков. Господу помолимся. Ты доброславляешь тых, кто доброславляет Тебе, Господи, освячаешь тых, кто спотеется на Тебе. Збав народ свой, добростаю дел свой, полноту церкви свою заховай, освяти тых, кто любит красу дома Твоего, прослав их за гэта Божию Твою силу и не покинь нас, якія спадзяёмся на Тебе. Мир свету Твоему дай, церквам Твоим, святарам и всем людям Твоим, бо всякий добрый и досконалый дар дается свыше и сходит от Тебя и со святилов, и Тебе славу, подяку и поклонение узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Добрословення Господа на вас, Його ласкою чоловіколюбством, завжди тепер і завсюди на веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и Господи, на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскреслый из мертвых Христос, истинный Бог наш, заступництвом чистой своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святого Отца нашего Яна Златоустого, архиепископа Константинопольского, святого Левонтия Виленского, святых праведных богоотцов и Кима и Ганны всех святых, нехай помилуй избавить нас, бо Он добрый и человеколюбный. Аминь. Зараз будемо освячати верби. Берите, у кого нема. Спочатку мы вам скажем со святом вас. По-перше, а по-другое, со скончением поста, і нагадаю, що технічно він скончився сьогодні вже, і починається... А, учора. Позавчора. Позавчора. Ну, і він вже скончився технічно. Я вот що хотів сказати. І з початком вас Страстої Седмиці нам усім в ці дні вижити. Ну, це я про себе говорю, вчора, да. Це встречается верба сия, как бы, 1000.
І вас так само, ви так само верба. Так, Марина, а де ваша, ви шукайте собі. Євген, поки у вас немає верби, я вас свяжати не буду, тому зараз ми чекаємо, поки вам дадуть Там вербу. клали галинок, кроме галинок, еще и деньги кидали. Так что я на себе ношу. Так, мені подобається такий підход. Да, вас могу. Так, Марина, коли ласка, і вас так само освячаємо. І вас разом з вашою вербою, коли ласка, освячаємо. Так, Наста. Так, коли ласка, вас і вашу вербочку. Так, ви так само. Так, Олександра, коли ласка, ось і тебе освячаємо. Юля, ось вербочка. І Юлю, коли ласка, так само покропили трошечку. Так, кому? Ага, ось вас ще так само треба покропити. Так. І вас так само покропимо. Євген, у вас все ще немає верби, тому я вас і поки що виходжу. У вас є... Ні. А тому що мені мало води на усіх. Да. Я можу і більше, але, розумієте, води усім не хопить. Так, у Євгена з'явилася верба. Так, ось зараз верба Євгена і Євгена так само. Ви, будь ласка, не розходьтесь, зараз ми вам розкажемо про розклад на божество. Так, і ось вас так само. Вербочку і вас. Так, ага, ви вже були, Наста. Вербочка і вас. Діма так само. Вербочка і Діму так само посвітимо. Так. Поліція добре. Так само? Что? А ти хто у пекло потратиться так само? Ну, вы же прощаетесь. Да. Вот ты, да. Ты, конечно, да. Так, и вас так само. Та як-то... И вас. Матушка Зоя, а где ваша верба? А видите, я вот чекав, ось воду экономил для вас специально. Ну, ось. Ти вже дома. И давайте мы вам с отцом Георгием расскажем про расклад членства на гэтым тыдні, тому що гэты тыдзень будзе такі, трэба выжыць. Ну, нам з отцом Георгием. Да, значит, ну, сапраўды, прашу вашей уваги, тому что тыдзень насычаны літургічна, і я вельмі спадзяюся, что наша грамада прожыве гэты тыдзень у таким правильным літургічным тэмпе. А хто не прожыве, той попадзе ў ад. То бок, якая ўвогуле задумка вот хрысціянскай традыцыі. Что я гэта заўсёды кажу, яшчэ раз повторю, мы не просто успамінаем, мы перажываем гэтыя падзеі. І вось гэты феномен літургічны, калі ў літургічных напісана сёння мы сустракаем Хрыста ў Іерусаліме, сёння мы ему спяваем асанна. І вот так вот цэлы тыдзень, сёння мы робім тое, сёння мы там сустракаем Хрыста ў іншым месцы, сёння мы збіраемся на тайную вечеру, сёння мы праваджаем яго да крыжа, сёння мы разам з Іосифом Арымафейскім і Нікадзімам здымаем яго з крыжа. І вось гэта сёння, і гэта ўсё для таго, каб мы маглі перажыць, як бы стаць сведкамі тых падзей, якія апісаны у Евангеллі. І калі мы гэта, вот у разуменні старажытных хрысціян, Вялікдзень, ён пачынаўся, гэта не толькі Хрыстовае ўваскрэсенне, але гэта і тыдзень пакут Хрыстовых. То бок вот ужо з учорашняга дня гэта ўжо Вялікдзень. Вялікдзень пакут і Вялікдзень ўваскрэсення. І калі чалавек не ведае Вялікадня пакут, а прыходзіць толькі на Вялікдзень ўваскрэсення. По слову Яна Златавустага. Да, то як бы не зразумела, пра што ўвогуле тады ідзе гаворка. Добра, гэта была матывацыя, а зараз канкрэтыка. Значыцца, серада. Серада у традыцыі старадаўняй хрысціянскай усходняй царквы гэта дзень, калі хрысціяне прымалі памазанне. І вось ад гэтага памазання утварылася таінства саборавання, таінства елея памазання, алея памазання. Што гэта такое? Потым людзі пачалі ўспрымаць гэта як толькі там ацаленне хваробаў, а гэта насамрэч запячатванне подзвігу пакаяння. Што вось постам мы займаліся са сваімі там духоўнымі хваробамі і ці дасягалі чагосьці добрага. І вось царква як бы Духам Святым, вось гэтым таінствам, у якім мы сустракаемся з Богам, запячатвае вось тое, што мы змаглі пераадолець у сабе дрэннае, і тое добрае, што мы здабылі. І, канешне, гэта таксама і пра ацаленне нашага цела.
бо там багато молитв, там покаяння і оцелення. Дві теми. І ось у середу, о 18 годині ми зберемося і прийде отець Юстин, прийдуть інші сестри, бо це соборування, тому що це собору. Вечер – гэта ўспамін, менавіта ў чацвер вечарам Христос з апосталамі сказаў, гэта цела маё, і паказваючы на чашу з віну, сказаў, гэта кроў мая. Была адслужана першая літургія. І таму вось гэтая літургія чацвярга – гэта вельмі важны ўспамін, калі мы з Христом і апосталамі далучаемся да гэтай містычнай супольнасці. Вось мы служым літургію, і пасля літургіі будзе чытацца 12 Євангеліяў пакут Христовых, бо адразу пасля тайнай вечэры Христос пайшоў з вучнямі ў Гефсіманію, і туды ўжо прыйшоў Іуда, і вось гэтая ноч з чацвярга на пятніцу гэта самая страшная, самая цёмная ноч, калі вось уся сіла цемры абрушылася на Господа, і вось гэтыя 12 Євангеліяў, яны як бы вось апісваюць усе тыя падзеі. Так што ў чацвер увечары служба будзе такая працяглая. Пятніца вечар. Вось у пятніцу дзень строгага посту. Гэта дзень, калі Христос вісеў на крыжы, калі ён аддаў сваю душу у страшных пакутах за наше ўратаванне. І увечары праведны Іосиф Арымафейскі і Нікадзім, яны прыйшлі, каб зняць цела Іісуса з крыжа. І вось служба вынаса плашчаніцы, яна гэта ўспамін вось менавіта гэтай падзеі. Вось мы разам з Язэпам Арымафейскім і з Язэпам праведным, да, і Нікадзімам мы як бы удзельнічаем у гэтай падзеі. І вось гэта ўспамін пятніцы вечара. Субота гэта дзень цішыні, да, маўчыць усякая плоть, бо здзяйсняецца вось гэтая тайна ўратавання. Чалавечая душа Іісуса сыходзіць у пекла, і як пішуць святыя айцы, адбываецца парадокс. Пекла становіцца раем, бо там Христос. Вось, і мы у такім засяроджаным, маўклівым чаканні свята Христовага, падзеі Христовага ўваскрасення. І служыцца служба Вялікай суботы, гэта была хрышчальная літургія, як правіла, у старадаўняй царкве. І ўжо пасля гэтай службы там нават ёсць такі момант пераапранання, калі чорнае мяняецца на белае, вось пачынаецца яна у чорных такіх аблачэннях, калі б яны ў нас былі, то мы іх бы насілі, але ў нас заўсёды белае, у нас заўсёды Велікдзень. Скарбонка вось там. Да. І уже пасля, вот з 11:30, пасля ў 10 пачынаецца літургія, і ну, прыкладна, каля 11:30 яна скончыцца, і з 11:30 до 21 гадзіны вечара мы будзем свяціць Пасхі. Будзем свяціць Пасхі. Так што, чаму мы свяцім гэтыя Пасхі, каб з імі не ісці на службу з гэтымі. Але каму гэта не праблема прыйсці ноччу на службу з кошыкам, то, калі ласка, можаце... Без кошыка, як заўгодна. Як заўгодна. То вот наша пасхальная літургія адбудзецца, ну гэта ўжо традыцыя, там нарадзілася наша грамада, лютэранская царква. Вось, і у 0 гадзін у лютэранскай царкве будзе пасхальная літургія, якая пачнецца з невялічкага такого крэснага ходу. Вось, ну і будзем святкаваць. Вот. Сёння в Евангелии мы читали про скарбника Иуду Іскаріота. Вось выдаць Христа. У нас так само ёсць скарбніца, але сёння яна не прыйшла, цікава чаму. Вось, і таму я буду завесці яе. Вось там ёсць скарбонка, да. Добра. Крыша. Ага. Падыходзьце пад дабраславенне і туды. Христос воскрес. І праходьте, будь ласка. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес.
Рано, Так. Саша, рано. Что рано? Рано. Заўсёды воскрос. Да. Христос Ой, воскрос, як абайця Георгій не чув. Так кажу, да. Христос воскрос. Христос воскрос. Так, тихонечко. А ви вже не чує. Христос воскрос. Христос воскрос. Христос воскрос. Христос воскрос. Христос воскрос. Так. А де Зоя? Дима, Христос воскрос. Проходь, будь ласка, кушать бутерброд. Христос воскрос. Я зробила Христос воскрос. розклад. Христос воскрос. Давайте його на... Христос воскрос. Я роздрукую, ви повісите. Да. Так, Христос Ну, я буду воскрос. еще в интернет буду. Христос воскрес. Только не кажите отцу Георгию, что я это вам сказал, потому что ему не подобается. Христос воскрес. Я совершенно египетский попросила. Христос воскреснете, что не такое. Але, ну, не кажите. Не болите меня. К салатовому шерсту. А, Христос воскрес. Я не Да, смогла я вас добиться его нормально. пропустил. Ні, а ведаєш чому? Бо він вилучає церковне Все усім допоможе. Яны, як правило, Усім, да, у до зустрічі. самым горшым дизайне. І він просто ведає, що це